Вітаю всех на канале Монеты банкноты Республики Беларусь. У сённяшнім відеогляде хотел показать вельмі цікавы брак 20 копеек узору 2009 году старая чеканка, або литовская, або словацкая. Брак у нас находится по аверсу. Давайте разглядим. Першы раскол штемпеля у нас ідзе ад канту, праходзіць праз літару мяккі знак і выходзіць далей. Таксама у нас яшчэ другі раскол штемпелю. Гэта раскол ідзе ад канту, праходзіць праз літару Б і выходзіць крыху далей. Вось такія два расколы штемпелю на адной манеце. Вельмі цікавы, но недарагі брак. Давайте яшчэ крыху паглядзім. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. До сустрэчы!